Звыш 900 дзіцячых работ у розных номинациях было представлено на 21-й областны агляд-конкурс «Выратавальнікі вачамі дзяцей». Гэта малюнкі і розныя вырабы на тэму работы службы выратавання, вершы, апавяданні казкі, плакаты, мадэлі. Усяго 9 номінацый, самы непасрэдны ўдзел у якіх прынялі дзеці ва ўзросце ад 7 до 17 гадоў з усёй вобласці. Гэтаму накірунку прафілактычнай работы областным управленнем МНС надаецца пільная ўвага. Спецыялісты лічаць, што ў гульнявой форме з творчым падыходам у дзяцей лепей засвойваюцца основные постулаты бяспечнай жыццядзейнасці. Я представляю, в какой сложной ситуации оказалось жюри конкурса по выбору лучших работ, а номинаций их больше 10. Я вот даже знакомлюсь с материалами, то просто диву даешься, вот как наши юные воспитанники, наши помощники могут творить такие вещи. Это конкурс и поделка. Особенно поразило поделки, касающиеся пожарной аварийно-спасательной техники. Как точно все проведены моменты. Сама процедура ўзнагароджвання пераможцаў у розных номінацыях стала сапраўдным святам для дзяцей и дорослых. Я изобразила на своей работе тяжелый труд работников МЧС. Не очень сложно было, я старалась, и надежда была победить, и поэтому победила. Мне, во-первых, хотелось, как бы более углубленно изучить эту тему, показать всем, что спасатель – это не просто профессия, что каждый человек может быть чем-то большим и помогать остальным. Мне хотелось это донести с помощью своего рисунка. За больш чым 20 гадоў існавання агляду конкурсу вырасла некалькі пакаленняў. Многія з першых удзельнікаў цяпер ужо дарослыя, некаторыя любоў да такой творчасці ператварылі ў прафесію, сталі выратавальнікамі. І на працягу гэтага часу аб конкурсе, праектах і прафесіі выратавальнікаў расказалі журналісты ў розных выданнях на тэлебачанні і радыё. Яны таксама былі гасцямі мерапрыемства. Я хочу сказать огромное спасибо и нашему областному управлению, Министерству по чрезвычайным ситуациям за высокую оценку работы журналистов по освещению деятельности подразделения МЧС. На самом деле тем у журналистов очень много, но благодаря вашей открытости, доступности для средств массовой информации мы можем делать эту работу еще более результативно. Поэтому спасибо вам всем за работу. Пусть Центр работает очень эффективно, и пусть победителей в конкурсах и СМИ, и творческих работ с каждым годом становится все больше. У конкурсе сярод сродкаў масавай інфармацыі ўзнагароду атрымаў і аддзел рэгіянальных навін тэлерадыёкампаніі «Брэст». Першае месца ў намінацыі за аператыўнасць і аб'ектыўнасць. Асобную ўзнагароду атрымала спецыяліст аддзела рэкламы тэлерадыёкампаніі Кацярына Дмітрук. Грамату за актыўнасць і творчы падыход у папулярызацыі культуры, бяспекі, жыццядзейнасці. Юрый Печур, Роман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст».